Добры дзень, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння з вамі мы пішам дыктант для 9 класа «Жаваранак» на беларускай мове. Запісваем пасярэдзіне назву «Жаваранак». А зараз уважліва слухаем дыктант. Нідзе так добра не чуваць спеў жаваранка, як у чыстым полі. З высокага неба льецца птушыная песня, нібы мноства срэбных званочкаў узняло сонца аж пад воблакі. Аднойчы ў залатым паднябессі я заўважыў не жаваранка, а каршуна. Драпежнік лунаў высока-высока, кагосьці высочваў. Спачатку я і не прыкмеціў, як да самай зямлі пачаў узнімацца жаваранак. Срэбны званочак, захоплены ўласнай песняй, не бачыў, што ляцеў у кіпцюры да смерці. Каршун кінуўся ўніз, рассякаючы паветра, як маланка. Перад ім ляцеў маленькі шэры камячок. Куляй птушачка шмыгнула мне пад адзенне, даверліва знайшоўшы сабе схованку. Я ўбачыў лютыя вочы каршуна, разяўленую дзюбу, растапыраныя кіпцюры і міжволі замахнуўся на драпежніка пугай. Ён неахвотна ўзняўся ўгору. Дзесьці пад маім адзеннем сядзеў трапяткі жаваранак. Нейкі час я адчуваў сябе акрыленым, і мне здавалася, быццам вось-вось я палячу. Калі я зварухнуўся, шэрая птушачка пырхнула і паляцела. Я стаяў радасны, узнагароджаны птушыным даверам. А зараз все равно радочка мы будем записывать першы сказ. Нідзе так добра не чуваць спеў жаваранка, як у чыстым полі. Чырвоны радочак. Нідзе так добра не чуваць спеў жаваранка, як у чыстым полі. Правяраем сказ. Нідзе так добра не чуваць спеў жаваранка, як у чыстым полі. З высокага неба льецца птушыная песня, нібы мноства срэбных званочкаў узняло сонца аж пад воблакі. З высокага неба льецца птушыная песня. Льецца птушыная песня, нібы мноства срэбных званочкаў, нібы мноства срэбных званочкаў узняло сонца аж пад воблакі. Узняло сонца аж пад воблакі. З высокага неба льецца птушыная песня, Нібы мноства срэбных званочкаў узняло сонца аж пад воблакі. Чырвоны радочак. Аднойчы ў залатым паднябессі я заўважыў не жаваранка, а каршуна. Чырвоны радочак. Аднойчы ў залатым паднябессі. У залатым паднябессі я заўважыў не жаваранка, а каршуна. Аднойчы ў залатым паднябессі я заўважыў не жаваранка, а каршуна. Драпежнік лунаў высока-высока, кагосьці высочваў. Драпежнік лунаў. Драпежнік лунаў высока-высока. Кагосьці высочваў. Драпежнік лунаў высока-высока, кагосьці высочваў. Спачатку я і не прыкмеціў, як да самай зямлі пачаў узнімацца жаваранак. Спачатку я і не прыкмеціў. Спачатку я і не прыкмеціў, як да самай зямлі пачаў узнімацца жаваранак. Правяраем сказ. Спачатку я і не прыкмеціў, як да самай зямлі пачаў узнімацца жаваранак. Срэбны званочак, захоплены ўласнай песняй, не бачыў, што ляцеў у кіпцюры да смерці. Срэбны званочак захоплены ўласнай песняй, не бачыў, што ляцеў у кіпцюры до смерти. Срэбны званочак, захоплены ўласнай песняй, не бачыў, што ляцеў у кіпцюры да смерці. Чырвоны радочак. Каршун кінуўся ўніз, рассякаючы паветра, як маланка. Каршун кінуўся ўніз. Каршун кінуўся ўніз, рассякаючы паветра, як маланка. Каршун кінуўся ўніз, Рассякаючы паветра, як маланка, перад ім ляцеў маленькі шэры камячок. Перад ім ляцеў маленькі шэры камячок. Перад ім ляцеў маленькі шэры камячок. Куляй птушачка шмыгнула мне пад адзенне, даверліва знайшоўшы сабе схованку. Куляй птушачка шмыгнула мне пад адзенне. Даверліва знайшоўшы сабе схованку. Куляй птушачка шмыгнула мне пад адзенне, даверліва знайшоўшы сабе схованку. Я ўбачыў лютыя вочы каршуна, разяўленую дзюбу, растапыраныя кіпцюры і міжволі замахнуўся на драпежніка пухай. Я убачыў лютыя вочы каршуна, разяўленую дзюбу, растапыраныя кіпцюры, і міжволі замахнуўся на драпежніка пухай. Я ўбачыў лютыя вочы каршуна, разяўленую дзюбу, растапыраныя кіпцюры і міжволі замахнуўся на драпежніка пугай. Ён неахвотна ўзняўся ўгору. Ён неахвотна узняўся угору. Ён неахвотна ўзняўся ўгору. Чырвоны радочак. Дзесьці пад маім адзеннем сядзеў трапяткі жаваранак. Чырвоны радочак. Дзесьці пад маім адзеннем. Дзесьці пад маім адзеннем. Сядзеў трапяткі жаваранак. Трапяткі жаваранак. Проверяем сказ. Дзесьці пад маім адзеннем сядзеў трапяткі жаваранак. Нейкі час я адчуваў сябе акрыленым, і мне здавалася, быццам вось-вось я палячу. Нейкі час я адчуваў сябе акрыленым. Я адчуваў сябе акрыленым. І мне здавалася, быццам вось-вось я палячу. Я палячу. Проверяем сказ. Нейкі час я адчуваў сябе акрыленым, і мне здавалася, быццам вось-вось я палячу. Калі я зварухнуўся, шэрая птушачка пырхнула і паляцела. Калі я зварухнуўся, шэрая птушачка пырхнула и полетела. Калі я зварухнуўся, шэрая птушачка пырхнула і паляцела. Апошні сказ. Я стаяў радасны, узнагароджаны птушыным даверам. Апошні сказ. Я стаяў радасны, узнагароджаны птушыным даверам. Я стаяў радасны, узнагароджаны птушыным даверам. Правяраем увесь дыктант. Жаваранак. Нідзе так добра не чуваць спеў жаваранка, як у чыстым полі. З высокага неба льецца птушыная песня, нібы мноства срэбных званочкаў узняло сонца аж пад воблакі. Аднойчы ў залатым паднябессі я заўважыў не жаваранка, а каршуна. Драпежнік лунаў высока-высока, кагосьці высочваў. Спачатку я і не прыкмеціў, як да самай зямлі пачаў узнімацца жаваранак. Срэбны званочак, захоплены ўласнай песняй, не бачыў, што ляцеў у кіпцюры да смерці. Каршун кінуўся ўніз, рассякаючы паветра, як маланка. Перад ім ляцеў маленькі шэры камячок. Куляй птушачка шмыгнула мне пад адзенне, даверліва знайшоўшы сабе схованку. Я ўбачыў лютыя вочы каршуна, разяўленую дзюбу, растапыраныя кіпцюры і міжволі замахнуўся на драпежніка пугай. Ён неахвотна ўзняўся ўгору. Дзесьці пад маім адзеннем сядзеў трапяткі жаваранак. Нейкі час я адчуваў сябе акрыленым, і мне здавалася, быццам вось-вось я палячу. Калі я зварухнуўся, шэрая птушачка пырхнула і паляцела. Я стаяў радасны, узнагароджаны птушыным даверам. Дарагія дзеці, бацькі, а зараз на экране вы ўбачыце тэкст дыктанта і зможаце праверыць правільнасць яго напісання. Спадзяюся, напісалі вы добра. Дзякуй вам за ўвагу.